200 мільёнаў долараў у дзень, заўтра яшчэ 200 мільёнаў. І так кожны дзень. Гэта не сцэнарый фантастыкі. Гэта рэальны кошт вайны паміж Ізраілем і Іранам. З вамі канал «Кошт пытання», і сёння мы распаведзім, колькі каштуе гэтая вайна. Выданне Wall Street Journal падлічыла, што Ізраіль траціць на канфлікт з Іранам каля 200 мільёнаў долараў у сотні. Сюды ўваходзяць перехопы ракетамі Arrow або сістэмай «Праща Давіда» каштуе ад 700 тысяч да 4 мільёнаў долараў. Перахопы сістэмай «Жалезны купал» ад 100 да 150 тысяч долараў за запуск. А калі такіх ракет сотні, адна з начэй абароны Ізраіля ракетамі абышлася ў 285 мільёнаў долараў. Дадайце да гэтага баявыя вылеты на знішчальніках F-35, F-15 і F-16, гадзіна палёту якіх каштуе каля 10 тысяч долараў, і вы атрымаеце карціну татальнага знесення бюджэту. І гэта без уліку кошту ўзбраення на гэтых самалётах. Эканаміст Цві Экштейн лічыць, калі вайна зацягнецца на месяц, Ізраіль страціць да 12 мільярдаў долараў. А гэта больш, чым гадавы бюджэт некаторых міністэрстваў Ізраіля. Іранскія балістычныя ракеты знішчылі жывыя дамы, пашкоджаны заводы і тэрміналы. На аднаўленне спатрэбіцца яшчэ сотні мільёнаў. Тысячы сямейаў эвакуяваныя. Нафтавая інфраструктура пад ударам, а ваенныя склады апустошваюцца. Паводле крыніц Wall Street Journal, у Ізраіля заканчваюцца ракеты класу «Земля-паветра». Тэмп перахопаў занадта высокі. Па разліках іх хопіць толькі на 12 дзён эфектыўнай абароны. Менавіта таму ЗША тэрмінова перакідваюць у рэгіён сістэмай THAD і караблі з ракетамі-перахопнікамі SM-3. Але нават амерыканская дапамога не бясконцая. І хоць запасы іранскіх ракет таксама хутка змяншаюцца, эксперты сцвярджаюць, час працуе не на Ізраіль. Ізраільскія рынкі пакуль трымаюцца. Нават зафіксаваны рост на чаканні хуткай перамогі. Але бізнес церпіць. Працаўнікі ў бомбасховішчах. Экспарт запавольваецца, інвестары хвалююцца. У доўгатэрміновай перспектыве можа пацярпець крэдытны рэйтынг краіны. Гэта рост даўгавой нагрузкі, а значыць, яшчэ большыя выдаткі. Чаму нават саюзнікі Ізраіля патрабуюць як нага хутчэй завяршыць аперацыю? Бо кожны лішні дзень гэта яшчэ 200 мільёнаў долараў. І ўсё менш шансаў хутка кампенсаваць страты. Як сказаў былы кіраўнік Цэнтрабанку Ізраіля, адзін тыдзень вайны цярпіма. Месяц ужо зусім іншая справа. Кошт пытання гэтай вайны расце з кожнай секундай. Грошы, рэсурсы, людзі. Гэта больш, чым геапалітыка. Гэта эканоміка на мяжы. Хоць калі паставіць пытанне інакшай, якая цана бяспекі Ізраіля, калі на кане валодання Іранам ядзернай зброяй? Падпісвайцеся, каб не прапусціць наступнае відэо. Мы пакажам, колькі каштуе ўсё, пра што вы раней не задумваліся.